Добрый дзень усім добрым людзям. Зараз на двары ніжэй за 0 ледзь і вырашыў я памыць сваё аўто. І, як заўжды, я вось карыстаўся такімі шлангамі. Адзін гэты шланг набыты ад расійскай крамы. Ён з 20 метраў, у меня застаўся кавалачак метраў 5. Ён зусім непрыдатны. І ён у мяне меней за год, а уже сапсаваўся. У гэты шланг 3/4 больш такі як бы якасны, але з практыцы у меня такі быў на 1/2. Гадоў 5, потым яны ломяцца, і гэта таксама ломіцца, дзе-нідзе яго абразаеш, ён вельмі добра заламваецца і не вельмі зручна ў карыстанні. Але яны танныя. Гэта іхні асноўны. То, што іх вылучае, што яны танныя. Але ў гэтым годзе я вырашыў раскашэліцца і набыў сабе самы лепшы садовы шланг Керхер. Вось гэты перфарманс прэміум. Уже лепш за яго нікога няма. Вось тут, калі вы бачыце, Бест. Самы лепшы шланг. 50 метраў я адмыслова набываў. Шкада, што няма 3/4, але 5/8 таксама нас будзе задавальняць. І ціск ён можа вытрымліваць, бачыце, 40 бар, а некаторыя крыніцы кажуць і да 50 бар. Што вельмі зручна, яго такая сістэма, тут зробленая з нейкіх матэрыялаў, такіх антытаршыон напісана, тарсіон, які не дазваляе яму ламацца, то есть ён не згібаецца, ён выпрастаецца ён. І таксама у яго тут шмат слаёў у гэтым цуда-шлангу. Тут калі прыглядзецца, там іх альбо 8, альбо колькі. Ён вельмі многаслойны, і нават таму, што ён тут такі цёмны і святло, ён не баіцца, дарэчы, сонечнага выпрамення, гэты шланг. Гарантыя 18 год, дзе б яму баяцца. І кажу, што тут не абразуюцца ні гэтыя водраслі нейкія не жывуць з-за таго, што ён такі якасны. Тут яго шыльдачка, все як трэба. Вось гэты 50 метраў. І да яго мы набылі таксама гэтую вось фурнітуру, таксама якасную. Уже каб не такую, якая звычайна ўключыш, яна потым з-пад яе альбо адсюль цячэ, альбо вось дзе месца злучэння цячэ. Таму адразу мы вырашылі набыць з кампазітнага матэрыялу зробленыя фіскарсы, вось такія якасныя наканечнікі і першае уключэнне на 3/4. Зараз я паспрабую патрэбную даўжыню. Я звычайна шлангі, каб яны не ламаліся, і выкарыстоўваю, пускаю іх у калодзеж. Тут у меня глыбіня каля 16 метраў, амаль 17. І ён тут у мяне вісіць. Ён тады не перагібаецца. І вось, дзякуючы гэтаму, гэтыя шлангі яшчэ жывыя. Каб я іх скручваў, даўно б уже павыкідаў бы. І на марозе ім можна карыстацца. Але хочацца нейкай якаснай. У мяне ёсць такая вось адмысловая каляска для садовага шланга. Калі я карыстаўся вось гэтым, немагчыма было наматаць, бо ён заломваўся. А гэты, як он не баіцца ў нас перакручванню і заломаў, вось я яго і так, і гэтак. 5 слаёў, дзякуй Богу. І тады можна будзе ўжо нават выкарыстоўваць вось гэта падключэнне, якое там у яго ўсярэдзіне ёсць, і карыстацца як падаўжальнікам гэтым катушкай, коляскай. За годы карыстання шмат усялякіх у меня скапілася фітінгаў. Але ні адзін з іх не параўнаць, па-першае, па важкасці, гэта такі важкі, па-іншае, прыемна трымаць у руках, і па якасці, і зразумела, ні адзін не параўнаецца па грашах, колькі каштуе фіскарс і колькі каштуе нават керхеры. Вот у меня былі металічныя вось керхеры, але яны таксама адмысловыя, пад іх трэба і металічныя папа-мама, каб было, таму што калі пластыкавымі карыстацца, яны разбіваюцца. Вось так, калі матаць, нічога не заломваецца, і там, калі паглядзець, таксама ўсё добра. Вось натолькі якасны шланг. Якая прыгожая катушка. Усё ў адзін колер, у колер прафесійнага керхера. Адзіны, каб зрабіць вось такую прыгажосць, гэты шланг, ён таўсцейшы пад дыяметр злучэнняў. Таму што тут 5 слаёў, і вось трэба тут адзін альбо адзін слой трэба здымаць. Толькі тады ён зможа
Вось так вот налезть. Даў ціску шланг. І вось зараз паглядзіце, ніводнай кропелькі вады тут няма. Калі раней па старых шлангаў яно свістала з усіх бакоў і заўжды тут было балота, то зараз усё суха. І на самой мыйке, на злучэнні таксама ніводнай кропелькі няма. Але галоўнае, што калі быў стары шланг, у ім з'яўляліся дзіркі, яны маглі себе паліць у самы непадыходзячы момант. Зараз вось ён ляжыць сабе, хоць і скручаны вось так, але нічога не пераломліваецца, ўсё працуе на выдатна. Папрацавалі і шланг у студню сюды пакідаю, і так ён будзе тут вісець выпрастаны, і хопіць яго не на 18 год, а хопіць гадоў на 50. Усім усяго найлепшага пакуль.